Что хотел показать вам. Значится, тут я прислухивался у гэтых вулёг, тут яны не жужжать так, ну, не чуваць вушамі, што ім нешта там не так. А вось тут, сябры, глядзіце, унь, відаць, тут сырасць нейкая. І там чуваць рэальна яны так незадаволена нешта робяць. Вось. Не ведаю. Можна, канешне, адчыніць і, мабыць, туды сухіх апілак пакласці у мяшкок з тканіны, але пакуль яшчэ пачакаю. Альгердзік, ты зноў тут? І вось я пакуль адкапаў тут унізе, дзе ў мяне там кратка такая ўнізе, каб ім было больш продуху. Паглядзім, ці дасць гэтая рада, і потым, калі што, зазірну.